мы працягваем наше падарожжа скрозь гісторыю маладзечна. Сёння мы адкрываем трэцюю старонку нашага апавядання гісторыю міжваенных дзесяцігоддзяў, калі горад набываў новыя рысы і новы рытм жыцця. У гэты час у фальварку Геленова з'явіліся так званыя польскія дамы. Жылыя кварталы, дзе размяшчаўся польскі гарнізон. Мы пакажам вам рэдкія гістарычныя фотаздымкі тых гадоў, як выглядалі вуліцы, двары, казармы ў гэтым гарнізонным мястэчку. Побач з імі вы ўбачыце сучасныя фатаграфіі і відэа, зробленыя нашымі валанцёрамі. Яны дазваляюць убачыць, як выглядаюць гэтыя будынкі сёння, як змяніліся вуліцы і як мінулае працягвае жыць у дэталях, што захаваліся да нашых дзён. І напрыканцы вас чакае галерэя, гістарычныя і сучасныя здымкі маладзечна. Яго вуліц, дамоў, паркаў і месцаў, якія памятаюць многія пакаленні. Гэта магчымасць убачыць горад у руху часу, ад чорна-белых кадраў да сённяшніх рознакаляровых фарбаў. Падпісвайцеся на канал Вольга Яноўская, спасылка на наш канал будзе ў апісанні да гэтага відэа, стаўце падабайкі і пішыце каментары, а таксама свае гісторыі і ўспаміны. Добры дзень, шаноўныя сябры! Мы працягваем расказваць пра горад Маладзечны. Рижская дамова 1921 года подзялила Беларусь на две часткі. І ні Варшава, ні Москва тады не ўлічвалі інтарэсы беларусаў. У міжваенны час абедзве краіны ўзмацнялі абарону, чакаючы магчымай вайны. Маладзечна разглядалася абодвума бакамі як ключавы і найбольш уразлівы ўчастак, адкуль мог пачацца хуткі наступ. Тут мы бачым фотаздымак Маладзечна, яшчэ тады мястэчка, з часопіса «Іскра» за 1917 год. У палякаў за абарону Маладзечна адказваў 86-й мінскі стралковы пяхотны полк. Яго гісторыя пачалася падчас польска-савецкай вайны. Улетку 1920 года, калі была Варшаўская бітва, полк праявіў мужнасць і атрымаў сцяг са срэбным арлом і гербам Мінска. Надпісы на тым сцягу былі зроблены на польскай і беларускай мовах. Пазней гэты полк перавялі з Вільні ў Маладзечна, і яму быў нададзены нумар 86. Разумеючы стратэгічнае значэнне горада, польскія ўлады ў 1924 годзе пачалі будаўніцтва ваеннага гарадка ў фальварку Гелянова. Тут узвялі цагляныя казармы, дамы для афіцэраў і іх сем'яў, а таксама ўсю неабходную інфраструктуру. Прычым будоўля разгарнулася настолькі шырока, што на ёй працавалі сяляне з навакольных вёсак. Да сярэдзіны 1920-х гадоў гарнізон налічваў каля 70 афіцэраў і 2200 салдат. А штогадовы набор складаў прыблізна 1000 новабранцаў. Будынак казармаў пасля вайны выкарыстоўваўся па-рознаму. Тут знаходзіўся інтэрнат маладзечанскага улікова-планавага тэхнікума, потым навучальныя аўдыторыі маладзечанскага медыцынскага вучылішча. У адным з крыляў гэтага будынка размяшчаўся маладзечанскі абласны камітэт камсамола, першым сакратаром якога быў Пётр Машэраў. Пасля капітальнага ремонту 2010 і 2012 годах тут размясціўся навучальны корпус маладзечанскага політэхнічнага каледжа. Машэрова, дом 19. У фальварку Гелянова таксама ўзводзілася жыллё для афіцэрскага і сяржанцкага або падафіцэрскага складу рэгулярнага польскага войска. Адной з першых цагляных пабудоў гарнізона быў двухпавярховы жылы дом на 12 кватэр для сяржантаў і іх сем'яў. Улица Чкалова, дом 9. Дом для падафіцэраў
быў пабудаваны па тыпавому праекту, які быў характэрны для тагачаснай Польшчы. Метраж двухпакаёвай кватэры для сем'яў падафіцэрскага складу павінен быў складаць 55 квадратных метраў. Для кожнай сям'і ў іх хаце павінна была прадугледжана кладоўка на цокальным паверсе і месца на паддашы для сушкі бялізны. І тут мы бачым на фотаздымках гэты самы дом па вуліцы Чкалова нумар 9, у якім усё гэта было. У пачатку 1930-х гадоў у Гелянова ўзвялі два аднолькавых 18-кватэрных дамы для афіцэраў і іх сем'яў. Яны былі спраектаваны архітэктарам Уладзіславам Палкоўскім. Выкананы ў стылі функцыяналізму. Яны стаяць на абодва бакі цяперашняй вуліцы Машэрава. І арыгінальны экстэр'ер аднаго з дамоў захаваўся да нашых дзён. Улица Машерова. Бывшая Жданова. Дом 2. На заднем плане Дом культуры. Як кажуць жыхары так званых польскіх дамоў, кватэры тут вялікія, але кухні замалыя. Справа ў тым, што ўся ежа для афіцэраў гатавалася ў сталоўцы, што была недалёка, а на кухні ў доме ежу толькі падагравалі. На тэхнічным паверсе 4 раней былі пральні па адной на пад'езд. Вымытую вопратку сушылі там жа, на паддашы. Дом номер 17 по улице Машерова. Гэты дом троху адрозніваецца ад таго, які мы ўбачылі першым. Яго пафарбавалі падчас дажынак. Будынак, дзе сёння знаходзіцца Мінскі абласны драматычны тэатр, у 1920-1930 гады быў культурным цэнтрам гарнізона. Тут быў клуб афіцэраў, казіно і афіцэрская сталовая. На месцы былога вайсковага пляца і іпадрома пасля вайны быў пабудаваны стадыён. На ўскрайку пляца стаяў штаб палка. Городской дом культуры. Я вижу. Вдали городская больница. Городской стадион. Аповед старажылаў пра маладзечанскі гарадскі драматычны тэатр. У тэатры вузкія праходы, шмат усялякіх закуткоў, якія былі прызначаны для нейкіх канфідэнцыйных сустрэч. На сцэну вядзе шмат хадоў. Нягледзячы на невялікую залу ўсяго на 170 месцаў, у зале халаднавата, але затое добрая акустыка. На другім паверсе размяшчалася гарнізонная сталовая, а склеп, дзе зараз бутафорскі цэх, пакоі для рэквізіту гардэроб, калісьці прызначаўся пад бамбасховішча. На верхнім фотаздымку мы бачым гэты гарадскі дом культуры ў 1930-е гады, а на ніжнім фотаздымку, які быў зроблены ў 1937 годзе, паказаны жонкі афіцэраў, якія гулялі ў тэніс. Генеральская сядзіба была адсунута ад вайсковай мітусні на ўскраек фальварка Гелянова. Дом стаяў на вялікай агароджанай тэрыторыі. У 1954-1960 годах тут жыў Сергей Прытыцкі. Сёння ў будынку размяшчаецца дзіцячы цэнтр культуры «Расток». І яшчэ быў дзіцячы садок перад гэтым. У заходняй частцы гарнізона ўздоўж цяперашняй вуліцы Язэпа Драздовіча былі пабудаваны вялікія канюшні. А пасля вайны на гэтым месцы узніклі будынкі мэблевай фабрыкі. Добра захавалася ваданапорная вежа, якая забяспечвала вадой паілкі для коней.
город Молодечно, водонапорная башня. С той войны. У 1920-е гады Маладзечна з'яўляўся цэнтрам аднайменнай гміны. Праз мястэчка праходзілі чыгункі Лідак Крулеўшчызна і Вільна Аляхновіча. У Маладзечні меліся паштовае аддзяленне, тэлеграфная станцыя і тэлеграф на вуліцы Замкавай. У трохпавярховым будынку староства на Лебава-Роменскай вуліцы размяшчаліся канцылярыя ўрада, школьная інспекцыя, вайсковае аддзяленне, земскі суд, архіў, камісарыяты, адміністрацыйны, пенітэнцыярны, культурны, адукацыйны і земскі, а таксама кабінеты павятовага лекара і ветэрынара. На верхнім фотаздымку мы бачым здымак з польскага архіва у тыя часы, аб якіх ідзе гаворка, а на ніжні фотаздымак гэта ўжо падатковая інспекцыя ў Маладзечні, якая зараз месціцца ў тым самым будынку. 21 мая 1929 года паводле распараджэння Рады міністраў мястэчка Маладзечна атрымала ўжо статус горада. І паводле спісу населеных пунктаў Рэчы Паспалітай за 1938 год у Маладзечне разам з навакольнымі паселішчамі, якія ўвайшлі ў яго склад, у тым ліку фальварак і засценак Гелянова, аб якім мы перад гэтым расказвалі, ва ўсім разам гэтым Маладзечне налічвалася 746 будынкаў і 5627 жыхароў. У 1929 годзе на паўночным уездзе ў гарнізон Гелянова узвялі трыумфальную арку ў гонар Юзефа Пілсудскага, адкрыццё якой прымеркавалі да дзесяцігоддзя пяхотнага палка нумар 86. Гэта арка іначай называлася Мінскай брамай. Яна служыла парадным уездам і была ўпрыгожана барэльефамі, статуямі рыцараў і львоў, а на вяршыні гэтай аркі знаходзілася невялікая каплічка, і там стаяў капелан, і ён дабраславляў жаўнераў падчас урачыстасцяў. Там было 3 праёмы, адзін для транспарту, і тады транспарт быў конны, і 2 для пешаходаў. Але потым, ужо за савецкім часам, улады вырашылі, што гэта занадта вузкія праезды, і у пачатку 1960-х гадоў арку разабралі. Тут мы бачым арку падчас прыезду ў Маладзечна Юзефа Пілсудскага, які быў прэзідэнтам Польскай Рэспублікі, і ўжо у савецкія часы, калі футбалісты ідуць на стадыён, які знаходзіўся побач з гэтай трыумфальнай аркай, і трыумфальная арка яшчэ ёсць. А тут мы бачым сучасны выгляд арак. З левай стараны ўваход у парк Перамогі з боку вуліцы Машэрава, троху падобны на тую трыумфальную арку. А з правага боку мы бачым цэнтральны ўваход у сучасны парк Перамогі. Сучасная Маладзечна – адміністрацыйны цэнтр раёна і адзін з найбуйнейшых гарадоў Міншчыны. На 2025 год тут пражывала больш за 88 тысяч чалавек. Пасля вайны горад адбудоўвалі амаль з нуля, і ад старажытнага Маладзечна засталіся лічаныя помнікі. Напрыклад, замчышча, так? Замчышча, да, не забудавалі. Але менавіта гэта зрабіла горад маладым і дынамічным. Новыя кварталы, шырокія вуліцы, скверы і паркі, заводы і фабрыкі – ўсё гэта стварыла аблічча Маладзечна, якое мы бачым яго сёння. Горад вырас, змяніўся і стаў сучасным цэнтрам жыцця, культуры і адукацыі. І, напэўна, лепшы спосаб пачуць яго гісторыю і рытм – это проста прыехаць у Маладзечна і ўбачыць усё на ўласныя вочы. І тут мы бачым фатаграфіі з розных гадоў. Гэта фатаграфіі таго раёна Гелянова, пра які мы расказвалі. Унізе сучасная фатаграфія гэтага мікрараёна. Тут мы бачым таксама фатаграфіі з розных гадоў.
І гэта вуліца Прытыцкага, Папараць-кветка, рэстаран такі быў вядомы. А з правага боку цэнтральная вуліца горада Маладзечна, яна калісьці называлася праспектам Леніна, цяпер называецца вуліца Вялікі гасцінец. І тут прыгожыя фатаграфіі таго, чым ганарацца маладзечанцы ў сваім горадзе. Парк Перамогі, рэстаран «Стары замак» на плошчы Старое месца і, канешне, чыгуначны вакзал, аб якім мы расказвалі. Шчыра дзякуем нашаму навуковаму кансультанту Міхалу Несцяровічу за падрыхтоўку гістарычнага нарыса пра горад Маладзечна, а таксама мы ўдзячныя нашым валанцёрам, што яны зрабілі цудоўныя фатаграфіі і зрабілі відэа. Мы ў падрыхтоўцы гэтага відэа выкарыстоўвалі матэрыялы і фатаграфіі, знойдзеныя мясцовым гісторыкам-краязнаўцам Уладзімірам Садоўскім. Таксама мы выказваем яму шчырую падзяку за яго працу і ўклад у захаванне гісторыі горада Маладзечна. Запрашаем усіх аматараў гісторыі Беларусі далучыцца да нашай каманды, каб разам адкрываць, захоўваць і папулярызаваць нашу спадчыну. Мы гэта гісторыка-культурная грамадская ініцыятыва «Беларусь скрыжавання часоў», і вы тут бачыце спасылку на наш сайт «Забытыя старонкі гісторыі». Дзякуем усім за ўвагу. До новых сустрэч, сябры.